Хлопчыкі, а я вось голас распяваю, але нешта не вельмі ён у мяне гучыць. Паспрабую яшчэ. Рэ, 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 рэ. Салют усім! Цёма, прывітанне. Рэ, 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 рэ. А што гэта ты так дзіўна вітаешся, Яна? Не дзіўна, а спяваючы. Я голас трэнірую, бо спявачкай хачу стаць. А што яго трэніраваць? Прыгожы голас, ці ёсць, ці не. Гэта як талент, з якім трэба нарадзіцца. А вось паслухай, як я спяваю. Так. Арыя зайца з мультфільма «Ну, пачакай». Асале, асале, сан фронтате, сан фронтате. Ну, прыгожа. Мне захацелася вушы чым-небудзь заткнуць. Што? Ты проста мне зайздросціш, бо я магу так гучна спяваць і нават арыі, а ты свае до-до-до-до-до цягнеш. І амаль не чутна. Так, у мяне не атрымліваецца так гучна, але стараюся спяваць чыста. А ты не спяваеш, а крычыш. Затое мяне ўсе чуюць. А трэба, каб твой голас яшчэ і падабаўся. А ён і падабаецца. А я б так не сказала. А давай праверым. Зараз Палінка ў калыханку прыйдзе, вось на ёй і праверым. Згодная. Прапаную усе словы вымаўляць спяваючы. А, гэта як ты са мной віталася, калі я прыйшоў? Менавіта так. Я цябе перамагу, вось убачыш. Гэта мы яшчэ паглядзім. Добры вечар, сябры мае. А прывітанне, Палінка, наша любая няня дзяўчынка. Цябе чакалі з Янай мы, каб ты нас рассудзіла. У нашай калыханцы оперныя спевы. Давайце я паспрабую да вас далучыцца. Чым я змагу дапамагчы маім сябрам. Чый голас зараз лепш гучаў? Вядома, мой баготны. Вельмі гучны, Цёма. Вось-вось, і я яму тое ж самае кажу. Але мае спевы здалёк чутны, хіба гэта дрэнна, Палінка? Цёмачка, добра спяваць, гэта не значыць усіх перакрычаць. І потым напрагаць звязкі малым не карысна. Можна наогул асіпнуць. Во-во, правільна, Паліначка, кажаш. Што, Цёмачка, з'еў? Мой голас лепшы. Яначка, калі быць аб'ектыўнымі, ты вельмі ціха спяваеш. О, з'ела. Затое я стараюся, каб было чыста і прыгожа. Гэта так, але А каму патрэбна твоя прыгажосць, калі яе не чутна зусім, а? А мікрафоны? Ёсць жа мікрафоны, каб голас быў гучным. Ага, а прыехала ты ў вёску, у які-небудзь дом культуры, а там раз — і мікрафоны не працуюць. Хіба такое можа быць? Вядома, раптам электрычнасць знікла, і мікрафоны тады табе не дапаможнікі. Ой-ой-ой, і што рабіць? А нічога, яшчэ раз паўтару. Калі нарадзілася без голасу, не быць табе спявачкай. Вось. Яначка, супакойся, Цёма, я тут з табой не згодная. Ёсць спецыяльнае практыкаванне для развіцця голасу ў дзяцей. І ты іх ведаеш, Палінка? Вядома, ведаю. А мне можаш паказаць гэтае практыкаванне? А чаму толькі табе? Я б таксама павучыўся. Ну добра, давайце правядзем адзін урок па развіццю голаса. І вы, нашы маленькія гледачы, таксама далучайцеся. Мы гатовыя! А дапаможа нам вось такая рэч. Ого, труба? Так, самая звычайная труба. А як яна можа нам дапамагчы? Глядзіце і паўтарайце за мной. Спачатку гаворым у трубу, напрыклад, бу-бу-бу. Так, паспрабуйце. Бу-бу-бу. Так, Яначка. Бу-бу-бу! Малайцы. А зараз паспрабуем праспяваць галосныя літары. А, О, У, І. Так. Цяпер вы. А, О, У, І. А зараз, Яночка, паспрабуй ціхенька, амаль шэптам праспяваць што-небудзь Цёму на вушка, толькі выразна, каб ён зразумеў. Так. Так. Ага. Цёмачка? Цёмачка, вось так. Ага. Наша калыханка. Ну, Цёмачка. Што ты пачуў? А, пачуў, наша калыханка, так? Правільна, правільна. А цяпер я. Так. Мы, сябры, з табою. Ой, ай, ой, так і аглухнуць можна. Цёмачка, амаль шэптам, але выразна. Ой, забыўся, паспрабую. Мы, сябры, з табою, як рыбка з вадою. Прабач, Янка. Прабачаю. І такіх практыкаванняў можна прыдумаць колькі заўгодна. Толькі трэба праявіць фантазію. Здорава, мне вельмі спадабалася. І мне. А давайце яшчэ працягнем заняткі па развіццю голаса. Абавязкова працягнем. Толькі заўтра, бо зараз самы час глядзець мультфільм. Глядзім. Паўліну б таксама практыкаванні па развіццю прыгожага голасу не пашкодзілі. Так. А зараз што нам трэба рабіць? Мы ведаем, няня Палінка, без усялякіх капрызаў цацкі складаем, зубкі чысцім. Лапкі і тварыкі мыем і ў ложачкі бяжым. Малайцы! Добрай усім ночы і прыгожых сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.